Медалём за працоўныя заслугі узнагароджаны механізатар адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйскае» Віктор Мільто. Віктор Пятрович неаднаразова быў у лідарах на ўборцы збожжавых і зернебабовых у нашым раёне. Больш за 40 гадоў свайго жыцця ён прысвяціў сябе прафесіі механізатара. А ўсё дзякуючы бацьку і брату, па прыкладзе якіх ён звязаў сваё жыццё з сельскай гаспадаркай. І ніколі пра гэта не шкадуе і працягвае працаваць на карысць роднай гаспадаркі. Павіншаваў Віктора Мільто з такім дасягненнем прямо ў поле, дзе механізатар праводзіў падсяванне траў, кіраўнік Андрей Кузьменко. Доволен, гордость за то, что труд оценили так высоко. Все-таки правительственная награда. Считаю, достойная награда. Адзначым, што Віктор Пятрович пастаянна заняты на розных відах сельскагаспадарчых работ. Ведае толк не толькі ва ўборцы збожжавых культур, але і ў культывацыі зямлі і ў корманарыхтоўцы.